Вось прынята лічыць, што ўсе беларусы дамаседы. Любяць яны ў сваіх гародах каля хаты корпацца. А хаты большасці беларусаў яны ж з краю. Таму трэба заўсёды сачыць, каб яны з гэтага краю не зваліліся. Але ўсё гэта не зусім так. На самой справе сярод беларусаў ёсць шмат падарожнікаў. Тых, хто шукае ветру ў полі, хто спрабуе злавіць жар-птушку якую-нибудь заморскую за пяро. Асобнай катэгорыяй сярод гэтых падарожнікаў ёсць тыя, хто, можа, і хацеў бы застацца дома і вырошчваць самыя вялікія кавуны на сваіх гародах, але складаны лёс прымусіў іх бадзяцца па свеце. Ну дык і ў чым праблема? Пабадзяўся і вярнуўся. А часам вярнуцца нельга. Сёння пагаворым пра Яна Чэрскага, зухаватага хлопца з Віцебшчыны, у гонар якога назвалі ажно 2 горныя хребты ў Сібіры. Ян Чэрскі нарадзіўся ў 1845 годзе на тэрыторыі Верхнедвінскага раёна. І дзяцінства ніяк не рыхтавала яго да лёсу суровага геолага. Дык падрыхтуйся да такога. Ну, і тое праўда. Шляхетная сям'я Чэрскіх вельмі рана згубіла бацьку, і маці сама выхоўвала дзяцей. І выхаванне ў яе атрымалася такое крыху жаночае. Салонныя танцы, шмат літаратуры і замежных моў. Яшчэ перад паступленнем у гімназію малы Ян ведаў ажно 4 мовы. Пасля быў шляхетны інстытут і працяг выкшталцоннай адукацыі ў ім. Чэрскі быў вельмі выхаваным і інтэлігентным хлопчыкам і вельмі добра вучыўся. Батанік, ведаем мы такіх. Ён жыцця яшчэ не нюхаў. Яшчэ яго будзе час. Добрыя хлопчыкі звычайна патрапляюць у добрыя кампаніі. А добрай кампаніяй у 1862 годзе былі падпольныя студэнцкія гурткі, якія планавалі свой удзел у будучым паўстанні па вызваленні Рэчы Паспалітай ад улады расійскай імперыі. І вось прыйшоў 1863 год. Чэрскі разам з сябрамі адправіліся ў лес змагацца за сваю праўду. Чым усё гэта скончылася, вы ўсё добра ведаеце. Студэнтаў разбілі, Чэрскага ўзялі ў палон. Суд прысудзіў яго да бестэрміновай рэкруцкай службы ў Сібіры. Маладзенькі, зусім хатні юнак стаўся вечным салдатам дзесьці на краю зямлі. Яго накіравалі служыць у Благавешчанск, у Амурскі пехотны полк. Калі вы раптам не ведаеце, а вы не павінны, Благавешчанск знаходзіцца на самай мяжы з Кітаем, прычым бліжэй да Японіі, чым да Казахстана. І чаго палез? Корпаўся бы лепей у сваім агародзе. Маці зашыла Яну ў вопратку 5 залатых манет, на всякі выпадак. Ён іх дастаў, даў каму трэба хабар, і яго адправілі служыць у Омск. Гэта было значна бліжэй. У Омск? За 5? А не мог выбраць нечага лепшага? Што далі? У Омску Чэрскі патрапіў у вельмі складаныя умовы. Пастаянная работа, муштра, здзекі. Камандзіры ставіліся вельмі негатыўна да палітычных, да удзельнікаў паўстання. Але хлопец вырашыў не здавацца. Ён пачаў браць кнігі ў мясцовай бібліятэцы і па начах пры святле ліхтара вучыўся сам. Так і праходзіла бясконца ягоная служба. Праз 5 год ад усяго гэтага Чэрскі моцна захварэў. Цяжкое паражэнне нервовай сістэмы. Але няма бяды без радасці. Выконваць абавязкі салдата ён ужо не мог, і яго адпусцілі на цывільную службу. Што праўда, без права вяртання на радзіму. А вось далей лёс пачынае спрыяць Яну. Яшчэ падчас службы ў батальёне ён пазнаёміўся яшчэ з адным былым паўстанцам, Александрам Чаканоўскім, які, у сваю чаргу, быў прафесійным геолагам. Батана бачаць здаляка. Чаканоўскі раскрыў для маладога шляхціча свет геалогіі, пра які знаўца 4 моў і салонных танцаў, напэўна, не дужа здагадваўся. Чэрскі пачаў рэгулярна хадзіць у бібліятэку і вывучаць мясцовую навуку. А таксама
рабіць невялікія падарожжы уздоўж мясцовых рэк Іртыш і Омі. Яго тэарэтычная база была ўжо настолькі вялікая, што з тых падарожжаў ён прыносіў вельмі незвычайныя камянеласці, якіх раней ніхто тут не мог знайсці. Пра незвычайнага салдата-калекцыянера у хуткім часе даведаліся вучоныя з сібірскага аддзялення рускага геаграфічнага таварыства, якое працавала ў Іркуцку з 1851 года. Панове, вы чулі, што наш зямляк збірае камяні пад Омскам? Пад якім Томскам? Пад Омскам, я кажу. Давайце яго да нас, чым хутчэй. Давайце! Вялікую частку даследчыкаў гэтага аддзелу складалі якраз былыя паўстанцы і ссыльныя з нашых земляў. Знакаміты Бенедыкт Дыбоўскі, Віктар Гадлеўскі і той самы Александр Чаканоўскі, які натхніў Чэрскага на ягоныя даследаванні. Спатрэбіўся пэўны час, каб атрымаць дазвол на прыезд Чэрскага ў Іркуцк. Але ўжо ў 1871 годзе ён працаваў на новым месцы. Ад пачатку бібліятэкарам і захавальнікам калекцыі. Яму пачалі плаціць 25 рублёў у месяц. На гэтыя грошы ўжо можна было жыць. Але калегі вельмі хутка заўважылі, што Чэрскі перапрацоўвае. Ён завіхаўся з камянямі і акамянеласцямі па 16 гадзін на дзень. Апісваў, каталагізаваў, раскладаў па палічках. Прычым, што цікава, ягоныя апісанні, ягоныя гіпотэзы былі нічым не горшыя, чым гіпотэзы ягоных старэйшых, больш вопытных калег. У 1873 годзе Чэрскаму прапанавалі ўзначаліць экспедыцыю для даследавання ўсходніх саянаў. Навукоўцы даўно заўважылі некалькі цікавых рэльефаў на тэрыторыі Бураты, якія даўно хацелася разгледзець. Чэрскі з радасцю пагадзіўся. Так, хто паедзе ў Буратыю? Я! Ва ўсходнія саяны? Я! За Урал? Я! А на Марс? Таксама я! А на Марс сёння нарадаў няма. 2 сезоны абследаваў ён адведзеныя яму тэрыторыі. Падымаўся ў горы, спускаўся ў падзямеллі, маляваў карты мясцовасці, збіраў камяні, рабіў засечкі на рэльефе. У ніжнеудзінскай пячоры знайшоў цэлыя могілкі выкапнёвых жывёлаў, чым вельмі моцна ўзбагаціў тагачасную палеанталогію. А нормально, а ён нічога не мог знайсці. Гэта ж для навукі. За даследаванне ўсходніх саянаў Чэрскі атрымаў срэбраны медаль геаграфічнага таварыства. Ягоную працу і якасць гэтай працы ацанілі. Ну, хоць нешта каштоўнае, а то ўсё камяні да камяні. І тут самы час сказаць пра асабістае жыццё Чэрскага. Ну, рэшце. Яшчэ толькі пачынаючы працаваць у рускім геаграфічным таварыстве, ён зняў невялікі пакойчык на ўскраіне Іркуцка ў мясцовай прачкі, якая мела 2 дачок, 10 і 12 год. Дзеці былі абсалютна бязграмотныя, што зрэшты для Іркуцка другой паловы 19 стагоддзя у прынцыпе было нармальна. Але не для шляхетнага Яна, выхаванага ў адукаванай і інтэлігентнай сям'і. Ён пачаў вучыць дзяўчынак грамаце. Гэтыя урокі не прайшлі дарма. Праз некалькі год Ян Чэрскі зрабіў прапанову рукі і сэрца старэйшай з гэтых дзяўчын. Звалі яе Маўра. Як Чэрскі пісаў пазней, гэтая дзяўчына скарыла яго сваёй смеласцю, адкрытасцю і вялікай прагай да ведаў. Вось жа, пачынаючы з 1877 года, Ян Чэрскі хадзіў у свае экспедыцыі ўжо разам з маладой жонкай, якая сталася ягонай надзейнай памочніцай на ўсё жыццё. Геалагічны малаток, барометр, тэрмометр і мех для сабраных камянёў. З гэтымі прыладамі Чэрскі абышоў і абплыў усё возера Байкал. А гэта, паміж іншым, больш за 3000 кіламетраў. Затое па выніку атрымалася геалагічная карта, якая зрабіла фурор на міжнародным форуме ў Венецыі. За вывучэнне Байкала Чэрскі атрымаў ад рускага геаграфічнага таварыства вялікі залаты медаль. О, дакапаўся да золата. Да. Чэрскі не быў волатам і не планаваў ім быць. Шматлікія падарожжы падарвалі ягонае здароўе.
З экспедыцыі ўздоўж ракі Селенга ў 1882 годзе ён вярнуўся ўжо цалкам хворы. Хворы настолькі, што доктар забараніў яму займацца навукай хаця б на працягу паўгады. І заслужаны ўжо навуковец вымушаны быў пайсці працаваць звычайным прыказчыкам у звычайную малочную лаўку. Ну, нечым карысным чалавек заняўся. Малачка не хочаце? Але ў геаграфічным таварыстве не хацелі губляць такога высокакласнага даследчыка і, па сутнасці, тапіць яго ў малацэ. Таму закруціліся вінцікі пецярбургскай бюракратыі і Чэрскага паклікалі працаваць у сталіцу. Адзінае, што яму загадалі па дарозе даследаваць геалогію старадаўняга сібірскага паштовага тракта. Вось так, дарога, па якой Ян Чэрскі 20 год назад ішоў як палонны, цяпер сталася прадметам ягонага даследавання. Цікавае, напэўна, адчуванне. Тыя ж самыя мясціны, а глядзіш ты на іх зусім па-другому. І зняволіш, вяртаешся, пахутчэй хочацца, але мусіш спыняцца, даследаваць усё. Якія там пачуцці перажываў Ян Чэрскі на гэтых пыльных уральскіх дарогах, мы ўжо, напэўна, не даведаемся. Але гэта дакладна была вялікая гамма эмоцый. У Пецярбурзе Чэрскага прынялі вельмі добра. Ён рыхтаваў да друку свае шматгадовыя даследаванні, чытаў лекцыі, удзельнічаў у канферэнцыях. Па выніку ягоныя работы вельмі хутка сталі вядомыя ў Еўропе. Выкарыстоўваючы у тым ліку і работы Чэрскага, знакаміты аўстрыйскі геолаг Эдуард Зюс выказаў вельмі цікавую гіпотэзу, што ў дагістарычныя часы існаваў нейкі супермацярык, з якога пасля і адкалоліся ўсе нашыя кантыненты. Але спакойнае жыццё ў Пецярбургу напружвала Івана Дамінікавіча, ну, так яго называлі ў Расіі. І як толькі ён адчуў, што яго палепшылася здароўе, ён вырашыў накіравацца ў новую экспедыцыю. І, відаць, нашага героя так напружвала расійская сталіца, што ён узяў карту і выбраў для сваёй экспедыцыі нейкае самае далёкае месца. І гэтым месцам аказалася Калыма. Ён зусім з глузду з'ехаў. Ён з Пецярбургу з'ехаў. Ну, тут трэба сказаць, што ў 19 стагоддзі на Калыму яшчэ нікога не ссылалі, і таму такога жаху на людзей гэтае слова, канешне, не рабіла. Але нармальныя людзі туды не ездзілі. Нават расійскія калегі адгаворвалі Чэрскага адпраўляцца ў такую далячынь. Иван Двинникович, сударь, куда же собрались, голубчик? Далеко так как на Колыму? Там же снег, гололед, бездорожь, я не знаю, медведи. Вы что, действительно собрались посмотреть на этого мамонта, облезлого вот этого? Так вы хотя бы шарфик возьмите. І сапраўды, ёсць такая версія, што Чэрскі вельмі хацеў паглядзець на косткі сапраўднага маманта, якія знайшлі нядаўна перад тым на Калыме. Прычым, ён вырашыў узяць у гэту экспедыцыю на Калыму сваю сям'ю. Жонку, пляменніка, які прыехаў да яго ў Пецярбург, і 12-гадовага сына Александра. Ну, хлопчык проста папрасіў і сказаў, што вельмі хоча пападарожнічаць з бацькам. І бацька вырашыў яму не адмаўляць. Экспедыцыя была разлічана на 3 гады. А як вы праводзіце свой сямейны адпачынак? Пішыце ў каментарах. У чэрвені 1891 года экспедыцыя дабралася да Якутска. Падарожнікі ішлі ў цалкам незведаны край, дзе іх чаркалі бурлівыя рэкі, бясконцая тайга, шматлікія горы з вельмі глыбокімі абрывамі. Перазімавала экспедыцыя ў Верхнекалымску. Можаце паглядзець на карце. Это вельмі далёка. Зіма была вельмі халоднай. Тэмпература апускалася да мінус 40 градусаў. І менавіта гэтыя маразы канчаткова падарвалі здароўе знакамітага даследчыка. Наступнай вясной ён ужо не мог нармальна хадзіць і вельмі хутка стамляўся. Але гэта яго не спыніла. Наступнай вясной ягоная каманда наладавала баркас і аправілася ў працяг падарожжа. Чэрскі ўжо проста пластом ляжаў на гэтай лодцы. І ўсю работу рабіла ягоная жонка Маўра. Яна праводзіла даследаванні, яна ж пісала шматлікія лісты Івана Дамінікавіча. Самы страшны ліст Маўры давялося напісаць у маі 1892 года. У гэтым лісце
Ян Чэрскі загадваў сваёй жонцы працягваць экспедыцыю на карысць Акадэміі навук ужо пасля ягонай смерці. Пахавалі Яна Чэрскага проста на беразе ракі Калыма, ва ўрочышчы Амалон. Цэлы дзень давялося выбіваць сякерамі ў зямлі яму, каб пакласці туды цела знакамітага даследчыка. Менавіта там, у далёкай Сібіры, і знайшоў свой апошні спачын звычайны хлопец з далёкай Віцебшчыны. А Маўра Чэрская выканала апошні загад мужа. Яна завершыла экспедыцыю, правяла ўсе даследаванні, вярнулася ў Петербург і здала унікальную калекцыю мужа ў расійскую акадэмію навук. Прыезд гэтай смелай жанчыны зрабіў неверагодны фурор у сталіцы. Сямейная гісторыя Чэрскіх проста узарвала інфармацыйнае поле Расіі. Але для Маўры ўсё это было не дужа цікава. Яна купіла невялікую сядзібу пад Воршай на радзіме мужа і з'ехала туды жыць. Відаць, для Чэрскага, які ўсё жыццё лазіў па гарах Сібіры, вярнуцца дадому было вялікім жаданнем, якое, хай сабе і сімвалічна, выканала ягоная жонка. Сам жа Чэрскі сімвалічна акупаваў усю Сібір. У ягоны гонар названа там некалькі выкапнёвых жывёлаў, 2 горныя хрыбты, 2 горныя вяршыні і 1 вулкан. Хай сабе і патухшы. Вось жа. Гісторыя Чэрскага вучыць нас, што жыццё трэба пражыць так, каб у твой гонар назвалі хай сабе нават 1 патухшы вулкан. А дасягнуць гэтага можна, толькі прызнаўшы, што твая хата не з краю, нават калі ты апынуўся на краю зямлі.